Пакуль першыя. У Гродна працягваецца рэспубліканская спартакіяда школьнікаў. Завершаны сустрэчы ў 13 з 21 відаў спорту. Каманда Магілёўскай вобласці па-ранейшаму ўзначальвае турнірную табліцу. Медалі заваяваны ў дзюдо, гімнастыцы, тэнісе, цяжкай атлетыцы. Наперадзе яшчэ 4 дні спаборніцтваў. На 10 чэрвеньскіх дзён Гродна стаў гаспадаром 11-й па ліку рэспубліканскай спартакіяды. У фінальных спаборніцтвах удзельнічаюць 2,5 тысячы спартсменаў. Пасля першых дзён каманда Магілёўскай вобласці знаходзіцца ў лідарах агульнага заліку. Перамогі ў цяжкай атлетыцы, вольнай барацьбе, шахматах дапамаглі набраць вялікую колькасць ачкоў. Напружанай была барацьба і ў гандболе, і хаця магіляўчанкі засталіся без медалёў, лепшым варатаром турніру была прызнана наша Лера Курлянчык. Наперадзе сустрэчы па баскетболе, валейболе і футболе. Усяго ў праграму спартакіяды ўключаны 21 від спорту, 19 з якіх алімпійскія. Па 13 з іх спаборніцтвы ўжо завершаны. Ехалі роўна спачатку, пачалі атакаваць, ад'язджалі, там даганялі, прыязджалі. Дергались все, потом Брестские стали, уехали вчетвером. Пробовали атаковать, догоняли, не получилось. Мужчинская команда Могилевской области, не глядя на все намагания, не доехала до медалей. Зато жаноча была у призах. Анастасия Колесова стала другой у индивидуальной гонцы. И на наступный день допомогла команде завоевать бронзовую знагороду. Это было очень тяжело. Мы очень старались быть первыми, но под финиш нам чуть не повезло, и мы заехали третьи. Гэта чацвёрка стала бронзавым прызёрам у грэблі і дадала ачкоў у агульную капілку. Зараз у каманды Магілёўскай вобласці іх 660. Наперадзе яшчэ 4 дні спаборніцтваў і розыгрыш медалёў у 8 відах спорту. Андрэй Шуляк, Андрэй Чорны, навіны рэгіён.